і стойкасць дапамагае мне працягваць змагацца за цябе і за ўсіх нашых герояў. Кажа Святлана Ціхановская ў дзень народзінаў свайго мужа Сергея Ціхановскага. Яму 46. І гэта 5-й дзень народзінаў за кратамі. Са словамі віншавання абраная прэзідэнтка паказвае і малюнкі дзяцей для бацькі. А яны сумуюць, чакаюць, пытаюць, чаму не піша. Больш за год ад Сергея Ціхановскага няма вестак. Рэжым зрабіў усё, каб свайго галоўнага ворага цалкам ізаляваць ад сям'і і беларусаў. Ягоны прысуд 18 гадоў змоцненага рэжыму. Такі кошт абуджэння беларусаў. Аднак ніякая ізаляцыя не можа забараніць нам памятаць і ўзгадваць. Віншуем з днём народзінаў. Як завяршае сваё віншаванне Святлана Ціхановская, мы з табой, і мы будзем змагацца да канца. Тыдзень Сергеем Падсасонным вітаю спадарства, пра што сёння. Курскі наступ, эйфарыя украінскіх вайскоўцаў і пытанне, што далей з узятымі пад іх кантроль расійскімі тэрыторыямі, а таксама размовы пра мір і пагрозы ядравым ударам. Сейчас нужно в зону прорыва ввести вторые эшелоны, укрепить фланги, подтянуть логистику. Если оторваться от логистики, то, в общем-то, это самим себе подписать смертный приговор. Ударили по самым каштоўным сын дыктатара і самалёт дыктатара пад санкцыямі Канады і ЗША. А Павел Латушка дадае, пасадзілі твой Боинг, посадим и тебя. Обещайте мне, что вы увидите санкции, инициируете санкции на самолет номер 1 Лукашенко. И он усмехнулся я, и он сказал своей ассистенции, якая сидела по левую руку от его, у блокнот: калі ласка, запишите, занотуйте это. Ужо на лета ў лютым могуць прайсці гэтак званыя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі, а дакладней перавыбары ці прызначэння сюрпрызаў пакуль не відаць, але мы прыгледзімся, чаго ўсё ж чакаць ад гэтай кампаніі. Максімальна кантраляваныя выбары, дзе фактычна будзе толькі суперніцтва розных сартоў і бацяк. Хто больш любіць Лукашэнку? Другі тыдзень украінскага наступу на Куршчыне. Прасоўванне запаволілася, неабходна наладзіць лагістыку, функцыянаванне цывільнай інфраструктуры ды бяспеку. Па-ранейшаму сотні расійскіх вайскоўцаў здаюцца ў палон, сярод іх мноства жаўнераў тэрміновай службы, якіх Пуцін кінуў спыняць наступ. На расійскай зямлі паўстала і першая украінская ваенная адміністрацыя. Расейцы ж спрабуюць адбівацца. На курскі кірунак вязуць рэзервы з іншых участкаў фронту. Уладзіслаў Корсак. 30 кіламетраў такая, паводле расійскага міністэрства абароны, глыбіня прарыву ЗСУ ў Курскую вобласць у панядзелак. Працягваецца эвакуацыя мясцовага насельніцтва. Украінскія войскі выпрабоўваюць абарону суседняй Белгародскай вобласці, атакуюць абаронныя ўмацаванні расейцаў на яе мяжы. Там таксама абвешчаная лакальная эвакуацыя. Перамешчаным абяцаюць да 15 тысяч расійскіх рублёў кампенсацыі. Гэта крыху больш за $150. Люди в состоянии шока, они достаточно напряженные, и им быстрее хочется вернуться домой. Естественно, мы спросили, а что для этого нужно, и они ответили: конечно, мы хотим, чтобы наступил быстрее мир, какая-то мирная ситуация. Как это можно добиться? Они, я не говорю за всех, а по крайней мере с теми, с кем мы разговаривали, это от них прозвучало победой России. ЗСУ спрабуюць парушыць лагістыку праціўніка, б'юць па мосце на рацэ Сейм, праз які расейцам пастаўляюцца рэзервы і боекамплект. У аўторак украінскія войскі на падыходах да сёлаў Курчатаў і Вялікая Салдацкая. Расійская Мінабароны рапартуе, што ЗСУ за 40 кіламетраў ад Курску.
Камандзір кадыраўскага спецназу Ахмат Апти Алудзінаў сцвярджае, што перасоўванне ЗСУ на курскім кірунку ўжо спыненае. У Z-пабліках абураюцца заявам афіцера аб непераможных бойцах Ахмата. С них толку никакого нет. И есть у них теперь один вот этот моральный урод, политрук Министерства обороны, который делает вот эти смешные, бравые заявления, над которыми и над ним все смеются. И, конечно же, в этой ситуации Кадыров понимает, что особенно в связи с тем, что произошло в Курской области, вот эта профессиональная войсковая операция, проведенная украинцами, она переломила ход событий. И Путин понимает, и Кадыров понимает. Галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі дакладае Владимиру Зеленскому пра 74 кантраляваныя Украінай населеныя пункты ў Курскай вобласці. Уначы ж адбываецца масавая дронавая атака адразу па 4 вайсковых аэрадромах, размешчаных у 3 расійскіх рэгіёнах. Расейцы сцвярджаюць, што паспелі падняць самалёты ў паветра, але... На данный момент наносится удар по аэродромной инфраструктуре, которая обеспечивает работу непосредственно, ну то есть взлет-посадка и, соответственно, диспетчерские пункты. Плюс склады с горюче-смазочными материалами и склады с БК. По всем 4 аэродромам отработали именно по данной инфраструктуре. Расійскія салдаты працягваюць здавацца ў палон у Курскай вобласці. Пераважная большасць палонных – жаўнеры тэрміновай службы. Кіеў заяўляе пра ўзяцце яшчэ каля дзясятка расійскіх паселішчаў. Аднак агулам прасоўванне ўкраінскіх сілаў на тэрыторыі Расіі запавольваецца. Паводле Александра Сырскага, за сотні яно складае да 2 кіламетраў. Наступление украинских сил несколько замедлилось. Это естественно, потому что сейчас нужно в зону прорыва ввести вторые эшелоны, укрепить фланги, подтянуть логистику. Если оторваться от логистики, то, в общем-то, это самим себе подписать смертный приговор. Поэтому дальше наступление будет медленнее развиваться. У расійскай інфармацыйнай прасторы з'яўляюцца аб'явы аб наборы ахвотных рыць акопы ў 8-кіламетровай зоне вакол Курскай АЭС. У Белгарадскай вобласці тым часам уводзяць рэжым надзвычайнай сітуацыі федэральнага ўзроўню. Наши официальные лица об этом говорят. Мы им верим. У чацвер з'яўляюцца кадры, як спецназ СБУ бярэ ў Курскай вобласці найбольшую за адзін раз колькасць ваеннапалонных. 102 асобы адначасна склалі зброю, сярод іх чарговыя кадыраўцы и солдаты терминовой службы. Вот это самая чувствительная, наверное, категория военных для российского общества. Соответственно, и давление со стороны общества на власть будет расти. Да, при переговорном обмене, условно говоря, украинские власти сейчас могут повышать ставки, могут требовать, значит, большее количество возвращений украинских пленных в обмен на этих срочников или кадыровцев. Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? Захоплены ўмацаваны ротны апорны пункт з падземнымі камунікацыямі, у якім размяшчаліся узятыя ў палон. В первую очередь Украина использовала фактор внезапности, а во вторую очередь российские срочники, они обладают очень слабой военной подготовкой и практически не имеют мотивации. Если бы на их месте были бы контрактники, то, я думаю, ситуация была немного другая, было бы больше погибших, чем пленных. Паводле Александра Сырскага, зона прасоўвання ЗСУ ў глыб Курскай вобласці складае ўжо 35 кіламетраў. Пад кантролем 82 населеныя пункты і больш за 1000 квадратных кіламетраў России. На захопленых землях ствараюць першую вайсковую комендатуру. Первая задача украинской стороны на контролируемой территории Курской области – это создание инженерно-фортификационных сооружений, которые не позволят центральной российской власти восстановить полный контроль над данными территориями. Второе – это организация местных органов власти. Третье – это формирование силовой структуры данных органов власти, то есть проведение стабилизационных мероприятий. Это борьба с мародерством, бандитизмом и разведывательно-диверсионными группами.
Гучаць паведамленні аб перакідванні расійскіх сілаў з іншых кірункаў фронту, ды нават з Калінінграду. Аднак на лініі фронту, што праходзіць ва ўкраіне, расейцы працягваюць наступаць. Найбольш складаная сітуацыя на Пакроўскім кірунку і ў Донецкай вобласці. Расійскія войскі займаюць там усё новыя паселішчы. Перед войсками на Донбассе была поставлена задача нанесения максимального урона российским войскам и минимизация собственных потерь. При этом населенные пункты и лесополосы, которые не имеют никакого стратегического значения, за них не надо держаться. Пасля шэрагу няўдалых спробаў ЗСУ ўсё ж знішчаюць мост праз раку Сейм. У расійскіх праваенных каналах пачынаецца паніка, што ў Глушкаўскім раёне ў атачэнні могуць апынуцца да 700 вайскоўцаў. Расейцам, аднак, удалося аператыўна навесці пантонную пераправу. Краіна публікуе кадры з першых гадзінаў наступу на Курскую вобласць. У суботу ЗСУ знішчаюць мост у пасёлку Званае Глушкаўскага раёну Курскай вобласці. З'яўляецца інфармацыя пра адступленне расійскіх войскаў за раку Сейм і ўваход украінскіх сілаў у Коранева, якое расейцы дагэтуль паспяхова абаранілі. Кіеў не выключае стварэння зоны бяспекі на, цытата, этнічных украінскіх землях у Расіі. Россия резко вышла из, соответственно, подписанного, ратифицированных положений о защите национальных меньшинств. Правильно? Совпадение? Не думаю. Это то, что мы могли предъявить. Украинское население есть автохтонное, правильно? Ни одной украинской школы, ни одного, соответственно, учебного заведения. И этим аргументировать на международной арене. Они просчитали это. Бацькі расійскіх жаўнераў тэрміновай службы з цэлага шэрагу суб'ектаў федэрацыі звяртаюцца ў праекты кшталту «Ідзіце лесам» ці да незалежных расійскіх медыяў з паведамленнямі пра адпраўку іхных дзяцей у Курскую вобласць. Наракаюць на адпраўленне адразу пасля праходжання курсу маладога байца або нават у якасці дысцыплінарнага пакарання. Раней Владзімір Пуцін падкрэсліваў, што ў гэтак званай спецыяльнай аперацыі такие жаўнеры не будуць браць удзелу. За 2 ходки пацаны 30 типов взяли. Уладзіслаў Корсак, Белсат. А ўжо цяпер на відэасувязі каардынатарка руху свядомых адмоўнікаў ад вайсковай службы ў Расіі Алена Попова. Здравствуйте, Елена. Добрый день. Елена, из каких регионов России идет отправка срочников в Курскую область, как вы наблюдаете? Ну, я знаю, что из Свердловской области были там, из Калининградской области много, Калининградской области, вот, по обращениям, то есть разные. Именно срочников, да, вы имеете в виду, или вообще? Да-да, срочников. Ну вот по срочникам были обращения из разных. К нам, я знаю, были из Калининградской области, из Свердловской области были обращения, но к коллегам из других организаций были из других регионов. Вот. Те, кто уже там, те, кто опасается, что сейчас будут отправлять. Вот, то есть... Получается, что нет никакой мотивации у срочников воевать. А почему нет мотивации, если пропаганда все время повторяет, что они сражаются за великую Родину, за великую Россию? Слушайте, ну все родственники военнослужащих по призыву в один голос говорят, что когда они шли на военную службу по призыву, их всех уверяли, что они не будут вообще никакого отношения иметь к военным действиям. Они вот, этой серии в зорницы поиграют, понимаете? И вот почему люди этому верят, для меня это загадка, хотя законодательство не запрещает применять, да, и привлекать военнослужащих по призыву, так сказать, к решению задач, как они это называют. Запрета такого нет. Но нас больше волнует, не то, что больше волнует, здесь есть такой момент, на который надо, наверное, обратить внимание. Очень часто, вернее, не часто, а всегда, когда военнослужащим отправляют куда-то, до них не доводят официальный приказ об их отправке.
не то что письменную выписку из приказа, об этом даже, так сказать, никто и не собирается им это выдавать, пока они сами не затребуют, но даже устно не объявляется, на основании чего и куда они направляются, не зачитывается там, ну, приказ, какие-то официальные документы. И у всех, ну, из тех, кто обращался, очень часто, в большинстве случаев, у людей нет на руках военного билета. И вот многие правозащитники, мои коллеги, опасаются, что как они оформлены там, тоже не очень понятно. Может, потом вообще скажут, что их там не было. Потому что по документам нет никакого доказательства, что они там, что они в командировке, да, или куда-то направлены. Вот это тоже вот такой момент. При этом, когда вы общаетесь с родственниками или с самими военными, есть ли понимание, что это не разовая проблема, а проблема, в общем-то, системная, когда солдаты-срочники совершенно не готовы вести войну, и их отправляют и используют как просто, ну, мясо пушечное? Слушайте, военнослужащие по призыву, я повторяю, формально могут использоваться, ну, привлекаться, слово использоваться, конечно, такое, но привлекаться для решения задач. Но во всех, скажем так, пропагандистских источниках, да, со слов там, представителей военкоматов, официальных каких-то структур, везде звучат заявления родным, что нет-нет-нет, военная служба по призыву никак не связана с военной операцией. Вы просто... То есть у людей почему-то вот такая сидит в головах. Хотя с 2008 года указ президента предполагает не только на территории Российской Федерации, но и за пределами Российской Федерации привлекать, значит, военнослужащих по призыву. То есть почему это как бы так? Ну, понятно, что людям это внушают для того, чтобы не было паники, но мы с вами не первый раз за эти 2 года сталкиваемся с тем, что срочники участвуют, да, в войне. Первый раз в самом начале войны, когда партия, ну, военнослужащих по призыву оказалась на территории Украины, думая, что они участвуют в учениях. Кто-то погиб, кто-то попал в плен, кто-то убежал. То есть все было по-разному. И теперь вот второй такой эпизод, скажем, длинный за период войны. Ну, слушайте, если в начале какой-то, да... Они же не живут в герметичном пространстве. Война никакая не СВО, а война продолжается уже 3-й год в Украине, полномасштабная, неполномасштабная. Уже 10 лет, собственно говоря, уже были Афганистан с цинковыми гробами, Чечня, сейчас вот Украина. Если сравнивать, то почему такая ужасающая тишина матерей в этой ситуации? Слушайте, я задаю вопрос, когда обращаются, ну, я, может, немножко так жестоко задаю этот вопрос, но я говорю, скажите, а зачем ваш сын, муж, брат пошел в армию по призыву? Ведь можно этого было не делать. Собственно говоря, мы и многие другие правозащитные организации постоянно кричим о том, что есть правовые инструменты не идти в армию по призыву. Есть право на альтернативную службу и работать в нормальных организациях, там, в больницах, в домах-интернатах, а не учиться убивать. Есть право защищать свое здоровье. Причем обращаются иногда родственники, у которых они начинают песни о том, что у него там перечисляют заболевания. Там, я говорю, простите, но по расписанию болезней вам же нужно было добиваться освобождения и бороться за освобождение по здоровью. Зачем вы так легко сдались в армию? И мне отвечают, ну мы думали, он просто сходит послужить. Я говорю, а почему вы это думали? Вы не знали о том, что идет война? У всех разная, да, реакция. То есть кто-то обижается, говорит, зачем вы мне скажите, как его достать, зачем вы мне говорите сейчас про войну? Я говорю, понимаете, если вы этого не понимаете, если нет установки, да, что нельзя участвовать в этой армии. Нельзя. Если этой установки нет, то нет и мотивации на сопротивление, на борьбу. Есть ощущение, что нам обещали, что мы не будем, они не будут участвовать, их не будут привлекать. Друг ходил, их никто не привлекал. Вот, ну вот почему-то из тех, кто идут, вот такое... Это просто, я не знаю, я не могу сказать. Почему. В этой ситуации возникает вопрос, являются ли эти солдаты-срочники жертвами системы или все-таки оборонителями системы? Как по-вашему?
Слушайте, я считаю, что они, конечно, в широком понимании, и их родители в какой-то степени жертвы системы милитаристской, пропагандистской. Когда в голову вбито о том, что это очень хорошо и почетно. Понимаете, люди разные, да? Где-то люди, так сказать, не идут. Да? Это все очень разные. Но где-то вот идет такая, что как же все идут, я скажу, послужу. И когда, понимаете, когда сталкиваешься с ситуацией, когда учитель говорит: послушайте, ребята, есть право на альтернативную службу. А парни говорят, учитель говорит, да, то есть такой диссидент-учитель, а парни говорят: вы что, косить от армии? Не, я не буду. И это такая долгая история, и меня тоже всегда это удивляет. И я говорю: послушайте, когда особенно вот звонят, ну, молодые там девушки, да, жены и так далее, говорю: ну вы же молодые люди. Когда вам нужно что-то из практических каких-то вещей, что-то приобрести или сделать, вы находите в интернете, где это и как это и что. Но когда касается таких, ну, глобальных вещей, ну, как же можно не быть в курсе? Ну, они говорят: ну, вот я не интересовался, я слышала, что вот что-то идет, но нас сказали, нас это никак не коснется. Ну, вот такая, к сожалению, одни и те же грабли. К сожалению, не коснется до тех пор, пока домой не привезут сынка вам грабу. Спасибо вам большое за этот комментарий. Координаторка руху свядомых адмоўнікаў ад вайсковай службы Алена Попова на відэасувязі. А теперь про удар по самым каштоўным. Для Лукашенки сын диктатора и самолет диктатора пополнили санкцийные списы. Сдавалось б, за что Канада Кольку и за что Америка Боинг 767 уласной вытворчасці. Супадзенне символичное у Миколая Лукашенки и татового самолету аднолькавы ўзрост – 20 гадоў. Але цалкам реально для абодвух звузілася сусветная геаграфія. Перад бортам, аднак, зачынілася больш шляхоў. Ён не будзе абслугоўвацца ў аўтарызаваных сервісах Боінгу і толькі па-шэраму зможа атрымаць тэхнічную дапамогу. Пра тое, як ішло змаганне за санкцыі супраць летака і колькі часу той яшчэ правядзе ў небе, Юлія Цяльпук. 13 кастрычніка 2020 года пратэстуюць студэнты. За кратамі застаюцца сотні затрыманых. Лукашенко накіроўвае свой меншы Боинг 737-800 бізнес-джет у Гамбург на планаванае тэхнічнае абслугоўванне ў аўтарызаваным сервісе Люфтганза Тэхнік. Дэмакратычная апазіцыя сабрала групу юрыстаў. І мы пачалі шукаць нямецкага адваката, які бы ўзяўся падаць позву у суд дзеля таго, каб накласці арышт на гэты самолет. У якасці падставы, наколькі я тады памятаю, так узгадываю, было факт увядзення санкцый супраць самого Лукашэнкі і выкарыстання гэтай маёмасці, альбо ўзбуджэння крымінальнай справы ў сувязі з гвалтам у адносінах да беларусаў і у якасці забеспячэння матэрыяльнай кампенсацыі беларусам затрымання гэтага самолета. Юрыста знайшлі, але ажыццявіць задуманага не паспелі. Люфтганза Тэхнік ужо абслужыла борт, і ён вярнуўся ў Лукашэнкаўскі авіапарк. Хаця мог злётаць упустую. Прафсаюз нямецкага прадпрыемства заклікаў рабочых адкласці гаечныя ключы і не займацца самалётам дыктатара. У сакавіку 2023 года на падставе абгрунтавання УНАУ бізнес-джет патрапіў у санкцыйныя спісы США. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов и прочее, на которых перевозят людей. Они же ввели санкции, по-моему, против судов в России, против нас, против моего, допустим, самолета. Набытую за бюджэтныя грошы тэхніку Лукашенко лічыць сваёй і выкарыстоўвае як прыватную не толькі для службовых падарожжаў. Галоўнаю мэтаю Паўла Латушкі і ягоных паплечнікаў заставаўся борт нумар 1 дыктатара Боинг 767 з рэгістрацыйным нумарам
IW-001PB, нашпігаваны высокароднымі металамі і каштоўнымі камянямі. Самалёт узгадвалі падчас большасці пра санкцыйных перамоваў з амерыканскім бокам. Гэтак у траўні пытанне прасунулася пры цікавых акалічнасцях. Кіраўнік амерыканскай дэлегацыі ў Варшаве папрасіў Паўла Латушку не афішаваць факту сустрэчы і адмовіўся ад супольнага фота. Я сказал, ну добра, зразумела, я згодны, я же прымушаць не буду, але у меня ёсць да вас тады просьба. Давайте все ж таки зробім тое, над чым мы працуем з вами уже на працягу гадоў. И пообещайте мне, что вы увидите санкции, инициируете санкции на самолет номер 1 Лукашенко. И он усмехнулся я, и он сказал своей ассистенции, якая сидела по левую руку от его, у блокнот, калі ласка, запишите, занотуйте гэта. На ўздагон прадстаўніку амерыканскай дэлегацыі накіравалі адпаведны ліст, а потым на просьбу амерыканскага боку перадалі доказы таго, што бортам карыстаецца сям'я дыктатара, набліжаная да яго бізнэсоўцы, поп-спевакі і іншыя асобы, якія не ёсць дзяржслужбоўцамі. І 9 жніўня мы даведаліся, што любімы Боінг Лукашэнкі таксама трапіў пад санкцыі Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта азначае, што аўтарызаваныя сервісы не прымуць яго на тэхагляд і не будуць рамантаваць асобных дэталяў. Из завода, эта деталь, она заводится в специальную базу, имеет паспорт, имеет документы, и фактически пока она используется всю ее жизнь, весь процесс ее существования, он отслеживается, и любые ремонты, любые работы, они вносятся в специальную базу данных об этой детали. Вот. Введенные санкции, они отключили Россию и Беларусь от доступа к этим базам, поэтому это означает только одно, что эти детали могут проходить не сертифицированные, не лицензированные обслуживание и ремонт на тех предприятиях, которые не имеют на сегодняшний день допусков для проведения таких работ. Нават калі ў персаналу ёсць навыкі, то няма юрыдычнага права рабіць тэхабслугоўвання, напрыклад, еўрапейскага Airbus ці амерыканскага Боинга. Завод-вытворца ў такім выпадку здымае з сябе адказнасць за наступствы. Поэтому любой самолет, который пройдет ремонт или обслуживание в такой компании, например, на территории Российской Федерации, потому что большинство из них находилось там, то он не просто потеряет, условно говоря, гарантию или ответственность завода-производителя. Это означает, что этот самолет никто в мире больше никогда не купит, потому что этот самолет будет приравнен к самолетам, которые эксплуатировались, условно говоря, в странах третьего мира по непонятным технологиям, и он находится в непонятном состоянии. Таму ўзятыя з бюджэту на лукашэнкаўскі Боинг 767 $100 мільёнаў, лічы, вылецелі ў трубу. Гэтак сталася і з выдаткамі на самы першы самалёт дыктатара Ту-154, набыты ў 95-м годзе. Хоць той і пад санкцыямі не быў, але пасля Лукашэнкі і ягонага ўраду самалёт ніхто не набыў за прапанаваныя $2 мільёны. Борт перавезлі ў авіяцыйны музей у Ліпках. Лукашэнкаўскія самалёты заходняй вытворчасці могуць, аднак, разлічваць на шэры імпарт. Кошт шэрых дэталяў на траціну даражэйшы за арыгінальныя, дастаўка ў 10 разоў даўжэйшая. Напрыклад, Расія працягвае эксплуатаваць сваю грамадзянскую авіяцыю заходняга паходжання, а гэта 80% тамтэйшага паветранага флоту. Ждать о том, что российская авиация и белорусская прекратит свое существование там буквально за несколько месяцев или лет, не приходится, но при этом мы видим, что те процессы деградации авиации, они продолжаются, и это придет к снижению безопасности полетов и как следствие к увеличению количества авиакатастроф и авиационных инцидентов. Санкции – это время возможностей. Узгадаем гібель сёлета ў траўні іранскага лідара Эбрагіма Раісі у выніку катастрофы верталёту Бэл-212 амерыканскай вытворчасці. Машыны не абслугоўвалі аўтарызаваныя сервисы з увагі на абмежаванні ЗША у дачыненні Ірану. Они виноваты в том, что если там на вертолет ничего не воздействовало, наверное, не воздействовало, они за это ответят. Они запрещали обслуживать этот вертолет, это точно. Я это по себе знаю. У авіяцыі тэхнічнае абслугоўванне ажыццяўляюць цыклічна, каб пазбегчы паломак і ў выніку авіякатастрофаў. Пасажырскі самалёт праходзіць шэраг абавязковых працэдураў. Перадпалётны тэхагляд, а таксама працэдуры чэк-ін, што праводзяцца раз на паўгода і раз на некалькі гадоў. Что вы ремонтируете? Мы ремонтируем сегодня, продолжаем капитальный ремонт самолетов Ту-134, Як-40, техническое обслуживание самолетов
Ил-76, вот на этой территории мы начали их обслуживать в 2017 году, Як-42, Як-52. За короткий промежуток времени мы освоили самолеты Boeing 737, Airbus 320 и Сухой Суперджет. На мінскім заводзе грамадзянскай авіяцыі магчымае толькі базавае тэхабслугоўванне. Дзякуючы кіберпартызанам мы ведаем, што лукашэнкаўскі Boeing 767 раней што 2-3 гады наведваў сервіс Люфтганза-тэхнік вясною 15-го, 17-го і потым 20-го года. Згодна з графікам, тэхагляд трэба было прайсці найпазней вясною 23-го. Але ці можна казаць, што абмежаванне супраць 20гадовага борту меншая праблема, чымся уведзеныя Канадай абмежаванні супраць ганаровага пасажыра гэтага самалёта, таксама 20гадовага сына Миколая, распавядзе прыхільнік санкцыяў Миколай Халезин. С Колей вопрос гораздо сложнее. Это вопрос его перспектив. Какое бы видео мы из официальных визитов Лукашенко не включили, сын всегда рядом. А это значит, что сын участвует в его политике. Как только ты становишься совершеннолетним, ты должен отвечать за свои действия. То бок санкцыі датычаць дзеянняў Миколая ў апошнія 2 гады ягонага жыцця. Гатовасць страляць у беларусаў у 2020 годзе малодшы сын Лукашэнкі дэманстраваў яшчэ як няпоўнагадовы. Юлія Цяльпук, Белсат. А тым часам узурпатар Лукашенко паразмаўляў з расійскім прапагандыстам, нібы ўласных яму не стае, Евгением Поповым з тэлеканала «Расія». Глядзець гэта свайго псіхічнага здароўя не шкадаваць, але ў мяне праца такая, таму зрабіў гэта за вас. Сам прапагандыст Попов, а прыватна муж той самай Скабеевай, кажа, што і умоваў не было, і тэмы не задаваліся, і пытанні загадзя не абмяркоўваліся. А узурпатар хадзячая, дакладней сядзячая, шчырасць перад камерай. Ну, які шчыры Лукашенко нам, беларусам, распавядаць не трэба. За 30 гадоў наеліся ягонай праўды. Цікавае ў гэтым інтэрв'ю іншае. Пакуль у Масквы праблема палае Куршчына, і з гэтым у Крамлі пакуль не ведаюць надта, што рабіць, засылаюць казачка, каб вуснамі Лукашэнкі прагучала «давайце дамаўляцца». І узурпатар такі ўвесь ізноў у белым, ды міратворац усяленскага маштабу. Хаця, як сам дадае, вядома, амерыканцы ва ўсім вінаватыя, бо толькі спяць і бачаць, каб усе тут адзін аднаго перабілі. Толькі вось у гэтым месцы я нагадаю таварышу Лукашэнку, што ягоныя мірныя патугі такія сабе, і даверу да іх мала. Бо усе памятаюць менскія пагадненні, падпісаныя ў нашай сталіцы ў лютым 2015-го. Да узурпатара самая Меркель у палац завітала. Прапаганда не магла нарадавацца, толькі на ўсходзе ўкраіны страляць яшчэ больш пачалі, а Крым Расія аддаваць не збіралася. Ну, а яшчэ праз 7 гадоў разам з арганізатарам гэтых самых перамоваў Пуцін арганізаваў поўнамаштабны напад на Украіну, праз Беларусь. І вельмі істотна, Лукашенко сам у гэтым апошнім інтэрв'ю узяў ды і прызнаўся, як да пратаколу ў Гаазе. Нават даказваць нічога не трэба. Проста дзед узгадаў баевікі сваёй маладосці і такі ваван. Прыйдзе час, калі будзем стаяць спіна да спіны і адстрэльвацца ўдваіх. Ну і вось, кажа, такі час настаў у лютым 2022-го. Пуцін прасіў прыкрыць з тылу. Лукашенко падняў нібыта палову арміі і прыкрылі кірунак з боку Польшчы. Удзел гэта ў нападзе на Украіну ці не удзел? Ці гэта нешта іншае пра прыкрыць з тылу? Бо, як кажа Попову Лукашенко, у прэзідэнта Пуціна ні з кім няма такіх стасункаў. Самыя здагадайцеся, якіх? А яшчэ графюрер папужаў ядравай кнопкай. Цяжка баяцца, што праўда нечага, што існуе выключна ў ягонай фантазіі. Як і чырвоныя лініі, а гэта дадае як памежнік савецкага мінулага дзяржаўная мяжа. Маўляў, пераступілі, адказ будзе імгненны. Што ж, неяк не надта адказваў, калі расійскія беспілотнікі сотні кіламетраў над Беларуссю наразалі. Ах, гэта ж іншае. Гэта тое самае прыкрыць з тылу. Пахваліўся, што украінскія беспілотнікі збілі. Толькі быў ли мальчик? Чырвоныя кнопкі, лініі, беспілотнікі. Ах, гэтыя фантазіі.
Спрабаваў узурпатар і тоненька жартаваць. На пытанне прапагандыста пра хамства Кіева так гэта загадкава кінуў: хамства ідзе з 95-го кварталу. Якая алюзія на камедыйнае мінулае прэзідэнта Зеленскага. Мінулае, можа, і камедыйнае, толькі сёння ён адказвае вам з Пуціным, без жартаў. І Лукашенко такі: мы што, мусім чакаць, пакуль яны, як 85 гадоў таму, растопчуць нашу краіну, як гэта было ў Савецкім Саюзе? Толькі змаганне тады было з такім жа фашызмам, з якім змагаюцца цяпер украінцы, якія і тады супраць яго таксама змагаліся. Гэтак жа і палякі, і іншыя еўрапейскія народы. Таму гісторык Лукашенка гэтакі ж, як і памежнік. Зрэшты, як і ўсё астатняе. Як з тым танцорам, якому нешта ўсцяж замінае. Такі шчыры, не схлусіць, не пражыве. Як Папандопала нават касцюмчык паказаў Папову: вось нашу беларускае, айчыннае, а не нейкія там Гуччі ці Версачы. Нават прапагандыст пасміхнуўся на гэтых словах. Сапраўдны чалавек з народу, проста з гадзіннікам за $20 000. 1,5 десяткамі рэзідэнцыяў, самалётамі, мільярдамі. Вядома, ёсць за што змагацца і трымацца. А паслухаеш — суцэльны патрыятызм. Толькі плата за яго ў адных турмой і катаваннямі, а ў другіх у доларавым эквіваленце. Таксама Александр Лукашенко ў інтэрв'ю для тэлеканалу «Расія» тлумачыў свой адвод войскаў ад мяжы з Украінай. Маўляў, насамрэч адводзіў не ўсе, а расейцы ўсё адно, цытата, змятуць украінскіх вайскоўцаў. А таксама раскрыў планы украінскай аперацыі ў Курскай вобласці. Паводле дыктатара, Кіеў пайшоў на такі крок, каб вымусіць Маскву выкарыстаць ядравую зброю. Іншыя падзеі тыдня за 100 секунд. На гэтым тыдні Літва заявіла пра забарону ўезду ўкраіны аўтамабілям на беларускіх нумарах. Аднак неўзабаве захаду паслабілі. Будуць прапускаць машыны з беларускай рэгістрацыі, калі за стырном грамадзянін Беларусі з літоўскай візай або дазволам на жыхарства. Пры гэтым застаецца дзейнай пастанова аб тым, што з 18 студзеня наступнага года аўтамабілі з беларускімі нумарамі ўвогуле не могуць заставацца ў Літве. У пятніцу Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні 3 десяткаў асобаў, асуджаных за, цытата, злачынствы пратэставай скіраванасці. Невядома, ці ў гэтую лічбу ўваходзяць вызваленыя на пачатку ліпеня 18 палітычных вязняў. Асобы памілаваных не раскрываюцца. Прычым на фоне гэтых вызваленняў працягваецца затрыманне асобаў за ўдзел у пратэстах 2020 года. Цяпер за гратамі застаюцца каля 1400 асобаў, прызнаных вязнямі сумлення. Рэальны лік зняволеных з палітычных матываў шматкроць большы. Раніцаю 15 жніўня ва ўзросце 72 гадоў сышоў з жыцця вядомы дзеяч беларускага руху левых сілаў Сергей Калякін. Палітык узначальваў партыю левых «Справядлівы свет» з 2009 года. Да самой ліквідацыі летась у верасні. Перакананы камуніст, Калякін у 96 годзе выступіў за імпічмент Александру Лукашэнку і адмовіўся ісці працаваць у ягоны ўрад. Хваля стратаў падчас бітвы за ўраджай. Толькі ў першай палове жніўня на палях Беларусі згарэлі прынамсі 9 адзінак тэхнікі, збольшага камбайны. У ліпені ў адкрытых крыніцах можна было налічыць да 17 пашкоджаных сельскагаспадарчых машынаў. У Нацыянальнай акадэміі навук устанавілі новую дату засялення людзьмі земляў сучаснай Беларусі. Працы на самай старажытнай знойдзенай стаянцы Лебаскі Огава дазволілі заявіць, што паселішча там з'явілася не 300, а прынамсі 400 тысяч гадоў да нашай эры, магчыма, дасягаючы мяжы каменнага і бронзавага веку. Не можаш, ці не хочаш перамагчы карупцыю, узначаль яе. Ініцыятыва «Белпол» запусціла цыкл расследаванняў пад прыцэлам карупцыйныя схемы вакол гіганта айчыннай прамысловасці холдынгу «Белаз». А там мільённыя даходы, якія ад продажу прадукцыі дзяржаўнага прадпрыемства праз фірмы-пасярэднікі ідуць у прыватныя кішэні сям'і Лукашэнкі і іхных набліжаных. Разговор сегодня пойдет о гиганте нашей промышленности, столпе так называемой экономической безопасности Беларуси, гордости режима Лукашенко, открытом акционерном обществе «БелАЗ». Обрастаете большим количеством посредников, которые и становятся центром прибыли. В итоге, бешено прибыльными могут оказаться, например, торговые дома «БелАЗа», как это, в общем, и происходит сейчас.
Причем настолько, что их прибыль может в десятки раз превышать там копеечную прибыль самого БелАЗа. Вот. Когда-то Лукашенко боролся с этим, придя к власти, а потом понял, что, ну, наверное, имеет смысл просто, что называется, национализировать эту схему, да, и как бы зачем это будут делать какие-то другие жулики, когда это могут делать приближенные к нему люди. БелАЗ – предприятие, ориентированное исключительно на экспорт. И практически вся техника, производимая холдингом, поставляется на рынок Российской Федерации, естественно. Но где Россия, там всегда коррупция. И присущие этой стране коррупционные схемы. И поэтому отличным, так сказать, бонусом средней по качеству техники идет возможность организации серых схем, сети дилеров, а в условиях санкций повышенному заработку. Тем более семья, контролирующая все в стране, не только одобряет и потворствует таким схемам, но и выступает прямым ее участником. В 2007 году в России регистрируется закрытое акционерное общество «Торговый дом БелАЗ». Учредителями торгового дома БелАЗ являлись Белорусский автомобильный завод, он же БелАЗ, Урал-БелАЗ-сервис, Республиканское государственно-общественное объединение «Президентский спортивный клуб». Дальше началось перераспределение долей. И что мы видим в конечном итоге? Внушительной долей в основном дилере государственного предприятия БелАЗ стало обладать общественное объединение «Президентский спортивный клуб», по сути являющийся одним из главных акционеров коммерческой фирмы, которая как по сути, так и по своему назначению представляет из себя структуру, которая единолично определяет фактически весь экспорт техники БелАЗ на свой основной рынок, ну то есть в Россию. Бессменным руководителем этой якобы общественной организации является некто Лукашенко Дмитрий Александрович. Сын Лукашенко управляет большой долей в коммерческой структуре. Также вы заметили, в составе учредителей со временем появились некто Кулуев Виктор Шагдамович и всем известный кошелек режима Чиж Юрий Александрович. И давайте на этих новичках остановимся немного подробнее. Гаспадарства, спынімся крышку падрабязней з гэтага матэрыялу наўпрост у нашу студыю прадстаўнік ініцыятывы Белпол Владимир Жыгар. Вітаю. Добрый вечер. Спадар Владимир, калі мы сустракаемся з Белполам, значыць адкрытая чарговая карупцыйная схема. Ужо нейкая такая свая традыцыя нашага эфіру. Гэтым разам вы замахнуліся на такі серыял, бо у адной серыі, у адным матэрыяле ўсяго не распавядзеш. Чаму? Потому что действительно мы говорим о таком большом предприятии, важном предприятии. Огромное количество документов, огромное количество людей, которые фигурируют в этом, скажем так, в этих документах. И сделать это просто за один фильм, ну, невозможно. Пытанне ўжо разлічваеце, колькі гэта будзе серыяў вакол БелАЗа? Ну, ориентировочно это будет 3 фильма больших, и каждый будет посвящен какому-то определенному блоку. Первый мы рассказывали о, вот как было становление БелАЗа, то есть достаточно кратко. Рассказали о главном, скажем так, дилере самого БелАЗ холдинга, это торговый дом, кто к нему имеет отношение. Рассказали, как распределяются доли в этом торговом доме. И, естественно, рассказали, немножко так подсветили президентский спортивный клуб. Я б сказаў, што нават не крышку расказалі, а вельмі дэтальна пра ўсё гэта распавядаеце. Я перад эфірам глядзеў гэтае ваше расследаванне, ну і чакаю, што ж будзе далей, уласна, і ўзнікае пытанне, пра якія суммы мы говорим. На самом деле там будут фигурировать сотни миллионов долларов, которые фактически оседают в России на счетах людей, которые прямо связаны с президентским спортивным клубом, либо это уже конкретно сам президентский спортивный клуб. Это подставные особы? Нет, ну, частично да, частично нет. Этим людям дают возможность зарабатывать, но их, скажем так, повышенный заработок в какой-то мере, естественно, уходит президентскому спортивному клубу. Потому что система, которую построил Лукашенко, она очень интересна, с одной стороны, хотя и примитивна, по большому счету, как сказал вот, Сергей Чалый. Потому что у нас есть холдинг,
который не может, просто не имеет права ничего продавать конечному какому-то потребителю. Создается целая цепочка из дилеров, то есть основным является торговый дом, у него есть тоже дилеры, и в каждом из этих вот дилеров, а их много, там, по-моему, порядка более 20 дилеров, везде присутствует либо президентский спортивный клуб, либо люди, которые аффилированы непосредственно с ним. То бок атрымліваецца, што наладжаная схема, якая працуе, у мяне ўвесь час, калі я глядзеў гэты матэрыял, узнікала пытанне, ну як гэтыя грошы ідуць уласна да сям'і Лукашэнкі, калі будзе адказ на гэтае пытанне? Я думаю, это будет ближе, наверное, к третьему фильму, потому что мы рассказываем в деталях о людях, которые вот связаны с президентским спортивным клубом, как Лукашенко, Дмитрий в данном случае, этих людей покрывает, как они устраивают вот эти схемы. И очень многое, вот здесь самый такой парадокс, что все это должно было, в общем-то, идти непосредственно холдингу, и холдинг мог расти. Потому что если смотреть на БелАЗ, то это действительно эксклюзивная техника, она действительно могла бы продаваться, и холдинг мог зарабатывать. Но там просто такое количество прокладок, и если бы это делал частник, то это называлось бы там необоснованные посредники. А если это делает семья Лукашенко, то это считается окей, это нормально, и деньги остаются именно у этих посредников. І ў тым выпадку, калі б гэта прыватная асоба рабіла, была б маса крымінальных справаў і пасадак, а тут усё нібыта паводле закону. Скажем так, забежим немножко вперед, но в одном из фильмов мы расскажем и приведем такой пример. Сравните вот схему БелАЗ и схему молочного дела. Ведь по большому счету все одинаково. Только в одной схеме есть семья Лукашенко, в другой схеме нету, и поэтому есть зато уголовные дела. Таксама, калі думаў увесь час, калі глядзеў гэты матэрыял над тым, што калі б усе гэтыя грошы, якія сям'я Лукашэнкі выцягвае з краіны, пакідаць унутры краіны, пускаць на яе развіццё, то, магчыма, Лукашенко мог бы и выигрывать выборы, бо люди просто жили у добробыте. Конечно, конечно, потому что тот же самый торговый дом, если мы говорим торговый дом БелАЗ и тех, кто сейчас является там владельцами акций, то это 45%, это непосредственно сам президентский спортивный клуб. Так вот, все дивиденды, которые они там получают, а получают там очень серьезные, скажем так, суммы, налоги платятся в России. Все оседает в России. И все остальные дилеры по цепочке, это тоже дилеры, которые зарегистрированы в России, и все, что они продают, все, что они имеют, они оставляют в России и платят с этого налоги. А очень часто, вот опять-таки, если мы смотрим на все документы, которые у нас есть, очень часто самому БелАЗ холдинг говорят, подождите, ну, выплаты вам там сколько-то там миллионов долларов, подождите. Потому что в это время эти деньги работают. В одном дилере, втором дилере. И люди, которые прямо связаны с торговым домом БелАЗ, они обладают огромными возможностями, ну, с точки зрения финансов. Это, ну, люди, может быть, не олигархи, там олигархи, но где-то очень рядом. Калі мы говорим про тое, дзе захоўваюцца гэтыя сродкі, гэта пераважна Расія, ці вы маеце адсочаны шлях, як ідуць гэтыя потоки? Мы работаем по этому направлению отдельно. Просто мы здесь взяли вот торговый дом БелАЗ, БелАЗ холдинг, всех дилеров и рассказываем о том, что недополучает Беларусь, что недополучает белорусское производство. Бедный токарь какой-нибудь работает на станке 50-х годов, а в это время торговый дом является спонсором президентского спортивного клуба, либо дарит машины холдингу непосредственно. И все это могло оседать в Беларуси, все это могло давать возможности холдингу БелАЗ развиваться. Скажу так иронично, каб нешта мець, трэба гуляць з Лукашенком у хоккей? Ну да, либо очень любить Харли Дэвидсон мотоциклы, потому что есть там и такие люди, которые, в общем-то, именно на этой страсти к мотоциклам и тоже смогли вклиниться вот в эти все схемы по БелАЗу. Потому что Лукашенко разделил так страну, что часть бизнеса занимается, например, там, управделами, либо компании, которые сейчас зеркально, ну, отобразились и тоже занимаются такими делами, как мы показывали в расследовании, например, совместном с Белсат про землю в Сочи. Есть такие, как президентский спортивный клуб, который контролирует все машиностроительные предприятия, все торговые дома, которые находятся на территории России. А это, опять-таки, огромное количество предприятий, это сотни миллионов долларов,
И все они условно завязаны только на президентском спортивном клубе. Пры гэтым, як кажа у вашым расследаванні эканаміст Сергей Чалы, такую думку дастаткова цікавую, што па сутнасці неважна, якія ты маеш здольнасці кіраваць, не кіраваць, важна, якую ты функцыю выконваеш, на якую цябе проста прызначаюць. Таксама у мяне ўзнікла пытанне, бо матэрыял відавочна рыхтаваўся раней. На гэтым тыдні з'явілася інфармацыя пра тое, што Юрый Чыж, які фігуруе ў гэтым расследаванні, вярнуў кантроль над Трайплам. Ну, он вернул контроль над чем? Над полностью уничтоженной своей империей. Я не думаю, что она может возродиться. Когда-то по тем документам, да, Чижу просто отдают акции. Чиж владеет еще определенными долями в других дилерах. Все замечательно, но все почему? Чиж не великий какой-то бизнесмен. Опять-таки можно посмотреть на то, как он управлял футбольным клубом «Динамо Минск». Это просто был какой-то каламбур, где 30 тренеров за 20 лет, где потрачены были миллионы долларов непонятно куда. Но он владел, потому что он был доверенным лицом. Как только у него дела пошли, мягко говоря, плохо, как только его стало очень много, его быстренько поставили на место. И эти акции, в общем-то, уже распределили между холдингом и президентским спортивным клубом. І зноў гэты спартовы клуб, які паўсюль узнікае, таксама спадар Владзімір, глядзіце, атрымліваецца, што пакуль працоўныя ходзяць працаваць на БелАЗ, і цяпер у гэтыя хвіліны і заўтра пойдуць рабіць сваю працу, будзе што красці? Ну, я так скажу, что проблема БелАЗа – это не только проблема того, что там производят технику, ее воруют, там, ну, скажем так, устраивают такие схемы. БелАЗ в том числе попал в санкции. И здесь важно понимать, что вводить санкции против таких предприятий, как БелАЗ, это 50% от успеха. Когда мы говорим, что есть вот такие торговые дома, есть дилеры этих торговых домов, где все завязано условно даже не в Беларуси, то нужно работать по этому направлению. И да, люди ходят на работы, и они делают что-то, но с этого они ничего не имеют. И тоже такая небольшая информация о том, что БелАЗ в том числе имеет отношение к производству вооружения в интересах армии русских. Вось такія дэталі гаспадарства у нас раскрываюцца, і каб паставіць кропку, скажу толькі адно, што пакуль Лукашенка пры ўладзе, змаганне з карупцыяй, ягонае змаганне з карупцыяй будзе бясконцым. Дзякую за гэтую размову, дзякую за вашу працу. Чакаем на чарговыя серыі. Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», маім і вашым госцем. Ужо праз паўгода ў Беларусі могуць правесці прэзідэнцкія выбары, альбо тое, што так называюць, бо наўрад ці будзе з каго выбіраць. Сам Лукашенко неаднойчы казаў, што гатовы выпусціць крэсла з рук ды перадаць ношу іншаму. Праўда, пальцы ўжо пасінелі і не расціскаюцца. Хаця даваць веры, што з сыходам узурпатара настане палёгка, не даводзіцца, бо без змены сістэмы наўрад ці да ўлады дарвецца чалавек, выгадаваны не гэтым рэжымам. А ці ёсць што запрапанаваць дэмакратычным сілам на гэтыя выбары? І якой можа стаць электаральная кампанія 2025? Марыля Дакуцька. 2025 год ікс у беларускім палітычным жыцці. У краіне пройдуць прэзідэнцкія выбары. Але пакуль хоць пра якое-кольвек рыхтаванне няма і слова, як і пэўнасці ў тым, ці пойдзе Лукашенка на чарговы тэрмін, або ўсё ж стрымае абяцанкі 4-гадовай даўніны і прапусціць на прэзідэнцкую пасаду іншую асобу. За каго будзе агітаваць вертыкаль і што змогуць супрацьпаставіць падчас электаральнай кампаніі беларускія дэмакратычныя сілы з-за мяжы. Самыя ж выбары могуць адбыцца ў краіне ўжо праз паўгода, 23 лютага. Ініцыятыва «Белпол» даведалася, што ўлады вызначылі менавіта гэтую дату, але пакуль трымаюць яе ў сакрэце, давёўшы інфармацыю толькі чыноўнікам аблвыканкамаў. Уже есть официальное указание планировать отпуска тех, кто будет принимать участие непосредственно в проведении так называемых выборов, не ранее марта 2025 года. Абранне гэткай даты выглядае зусім невыпадковым. Дзве электаральныя кампаніі пасля 2020-го ўжо ладзілі акурат напрыканцы зімы. Рэферэндум аб змяненні Канстытуцыі ў 2022 і сёлетні адзіны дзень галасавання за дэпутатаў у Палату прадстаўнікоў ды мясцовыя саветы. Они конкретно
проводили данные мероприятия именно в этот срок, чтобы проверить, какая будет активность на улице, сколько людей будет приходить на участки, ведь им не надо было количество голосов и так далее. Они просто реально тестировали проведение будущих выборов. Асабліва апантана сваю гатоўнасць да кантролю за волевыяўленнем выказвалі сілавікі. Напярэдадні абедзвюх кампаній яны прадэманстравалі, што прадугледзелі разнастайныя сцэнары развіцця падзеяў і паўтарэння пратэстаў не дапусцяць. Мы отрабатывали ситуации, которые были в реальности как у нас в 2020 году, так и в других странах. Акрамя таго, дата ў лютым упісваецца ў акрэслены заканадаўствам тэрмін. Выбары мусяць адбыцца не пазней за 20 ліпеня 2025 года. Патрэбна, каб палата прадстаўнікоў абвесціла дату выбараў. І сесія бліжэйшая яна будзе ўвосень, вось якраз за 85, за 90 дзён да самой даты выбараў, калі яны будзе ў лютым. Вось гэта цалкам і будзе супадаць тым заканадаўствам, якое яны прапісалі. Але з каго беларусам запрапануюць выбіраць? Пакуль відавочных прэтэндэнтаў на месца ў бюлетэнях няма. Найхутчэй, працягваючы традыцыю бацькі, выставіць сваю кандыдатуру лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч. Ён браў удзел і ў мінулых прэзідэнцкіх выбарах, але зняўся з гонкі яшчэ на этапе збору подпісаў, перадаўшы падтрыманне Лукашэнку. Не выключана, што знойдзецца прадстаўнік ад камуністычнай партыі, гатовы ўзяць на сябе ролю кандыдата. Хоць цяпер якой-кольвік публічнай асобы ў камуністаў няма. Ад рэжыму Лукашэнкі я чакаў спробы правесці максімальна кантраляваныя выбары, дзе фактычна будзе толькі суперніцтва розных сартоў і бацяк. Хто больш любіць Лукашэнку? Але галоўнае пытанне, ці замахнецца Лукашенка на чарговую вось ужо 7-ю пяцігодку, бо ён неаднойчы заяўляў, што пакіне свой пост. После меня придут люди, и, Костя, даже очень скоро. Кроме Лукашенко будут на твоей памяти уже будут другие. Мой век заканчивается. Прошло почти 30 лет. Ну сколько можно? Я из этого исхожу. Поэтому не думайте, что я, уцепившись, как часто говорю, в это кресло держусь за эту власть. Абсолютно искренне вам об этом говорю. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что прэзідэнт будзе другой. Але не радзей і зняпраўджваў уласнай заявы і абяцанні, маўляў, пад ціскам абставінаў і насуперак сваім палітычным апанентам будзе абірацца наноў. Вы видите, какие обстоятельства. И многие хотели бы, чтобы Лукашенко не было. А раз они хотят, чтобы меня не было там, значит, надо делать наоборот. Пойду. В следующем году. Передайте им, что пойду. Ніякі ціск, які можа ісці альбо знутры эліт, калі ён там ёсць, то ён, думаю, даволі слабы. Але таксама знешні ціск, я думаю, што зараз ён не такі вялікі, то бок я не думаю, што на Лукашэнку адбываецца ціск з боку Расіі, а ціск захада для Лукашэнкі не мае, у прынцыпе, вялікай вагі, бо тупік, у якім апынуліся беларускія ўлады, ён ужо занадта далёкі, адтуль выбірацца ўжо вельмі цяжка, і, магчыма, Лукашенко нават не спадзяецца на гэта. Але калі ўявіць, што ці то праз стан здароўя, ці то праз узначаленнем Лукашэнкі народнага сходу ён адмовіцца балатавацца, то відавочна на прэзідэнцтва будзе прэтэндаваць больш знаёмая электарату асоба з палітычнага атачэння Лукашэнкі. Сярод найбольш імаверных постацяў нашай суразмоўцы называюць цяперашняга прэм'ер-міністра Рамана Галоўчынку ці нават кіраўніцу Савету Рэспублікі Наталю Качанову, якія прадэманстравалі сваю адданасць рэжыму. Або хтосьці маладзейшы, як новапрызначаны кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Куртой і міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Асабліва актыўныя дзеячы беларускай вертыкалі апошнім часам. Каго б мы не пабачылі там, гэта можа быць рандомна абраны чалавек, которого мы нават зараз не можам прадугледзець, але это можа быць вельмі лаяльны, это дакладна будзе вельмі хтосьці лаяльны, каштоўнасны прыхільнік Лукашэнкі таксама, які будзе спрабаваць захоўваць спадчыну Лукашенка, спадчыну яго рэжыму. Каго ж дакладна не дапусцяць да выбарчай гонкі, дык гэта прадстаўніка ад апазіцыі, нават самай памяркоўнай. Баяцца любога паўтарэння сцэнарыя 2020 года, бо бачылі, як людзі, якія былі ў выбарчых камісіях, здаваліся суперлаяльнымі, а потым абяшчалі рэальныя вынікі. Улады гэтага баяцца і не рызыкнуць проста больш тонкія гульні тут рабіць. По-другое, любы больш-менш адэкватны чалавек не захоча ў гэта ўпісвацца, бо тут рызыкі відавочныя. Падчас сёлетняй канферэнцыі «Новая Беларусь» дэмакратычныя сілы адзінагалосна прызналі, што ўлады не маюць легітымнасці для правядзення электаральнай кампаніі. Большасць мяркуе, што яе можна скарыстаць дзеля падтрымання палітычнай заангажаванасці грамадства. Калі мы будзем заўсёды працаваць на дэпалітызацыю грамадства,
то калі наступіць час, а Лукашенко не вечны, наступіць час актывізавацца, прыняць удзел у нейкай электаральнай кампаніі, паспрабаваць супрацьстаяць уплыву Расіі, людзі будуць непрывучаны хадзіць на ўчасткі. Яны будуць не разумець, як гэта працуе, і будуць казаць, навошта ўсё ж за нас вырашана. Пакуль адзінай стратэгіі апазіцыя не мае. З улікам немагчымасці масавых вулічных пратэстаў праз пагрозу рэпрэсіяў у якасці аднаго з варыянтаў разглядаецца бяспечная дэманстрацыя грамадзянскага недаверу ўладзе. Галасаваць усупраць усіх. Марыля Дакуцька, Белсат. А яшчэ на пачатку гэтага тыдня ў панядзелак 12 жніўня быў дзень народзінаў Міколы Статкевіча. Палітык за кратамі з 31 траўня 2020-го. Асуджаны на 14 гадоў калоніі ва ўмовах асаблівага рэжыму. Ужо больш за 500 дзён родныя палітвязні не маюць ад яго ніякіх вестак. Сімвалічна, бо ўжо на наступным тыдні, уже заўтра, дзень, калі 33 гады таму Мікола Статкевіч стаў на чале новастворанага тады беларускага згуртавання вайскоўцаў. Іх паяднала афіцэрская годнасць і нацыянальныя вартасці. Тое, да чаго вельмі далёка лукашэнкаўскім вайскоўцам. Тое, што нёс на штандарах сам Мікола Статкевіч і тыя, хто ішоў разам з ім. І менавіта такая сіла, нацыянальнае войска, вельмі пужала і пужае крамлёўскага хаўрусніка. А таму Мікола Статкевіч плоціць высокі кошт. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.